Раней у сялян наперад святкавання каляд існавалі строгія забароны на многія віды працы, у тым ліку на прадзенне тканёў вышывання. Таму сёння я не праду і нітку, і нават не вышываю. А напярэдадні каляд хачу распавесці пра традыцыйную абрадавую звычаёвасць і паразважаць пра прыхаваныя метафізічныя сэнсы абрадавых дзеянняў увогуле і калядных у прыватнасці. Абрадавая звычаёвасць – гэта не проста набор пэўных абрадаў, святаў, звычаяў, якія суправаджалі жыццё кожнага селяніна. Але гэта яшчэ і светапогляд, які адлюстроўвае маральныя і духоўныя стэрэатыпы традыцыйнай сялянскай супольнасці. Абрадавая звычаёвасць з'яўляецца каштоўнай і надзвычай трывалай з'явай, якая захоўвалася на беларускіх землях у неразбураным выглядзе яшчэ ў першай палове 20-га стагоддзя, калі можна было назіраць жывое бытаванне сялянскіх традыцый у культурнай, мастацкай і семантычнай цэласнасці. І тое, што мы сёння ў 21 стагоддзі святкуем каляды і адзначаем іншыя традыцыйныя святы, з'яўляецца сведчаннем працягу абрадавых традыцый і іх важнасці для духоўнага развіцця сучаснага грамадства. Аднак сёння большасць з нас, сучасных людзей, здольны ўспрымаць толькі знешнія формы традыцыйнай культуры, а таму семантычнае значэнне і метафізічныя сэнсы абрадавых святаў застаюцца для нас прыхаванымі і незразумелымі. Для многіх сучасных людзей традыцыйныя святы, напрыклад, каляды, гэта ўсяго толькі набор пэўных, святочных, цалкам рацыянальных дзеянняў, што адбываюцца ў фізічнай, бачнай прасторы. Мы ведаем, што пачынаюцца калядныя святкаванні напярэдадні зімовага сонцастаяння, цягнуцца 2 тыдні і складаюцца з 3 асноўных частак. Куці поснай, непасрэдна перад самай доўгай ноччу, куці шчодрай, праз тыдзень пасля поснай і куці галоднай, яшчэ праз тыдзень. Мы ведаем таксама, што раней сяляне прыбіралі хаты, засцілалі сталы саломай, гатавалі розныя прысмакі для шчодрай куці, абавязкова мясныя, каўбасы, кумпякі, абсыпалі хаты і дамачацаў зернем жыта, малявалі крыжы на бэльках, аконных і дзвярных праёмах. На вадогрышча галодную куцю акуналіся ў ледзяную палонку, а па хатах хадзілі калядоўшчыкі і спявалі ухваляючыя і жыццесцвярджальныя песні для гаспадароў. Але ўсё гэта толькі знешнія формы абрадавых дзеянняў, часам дзіўных для нас, незразумелых і забабонных, хаця адначасова і такіх прывабных. Аднак за знешнімі дзеяннямі палягалі метафізічныя памкненні, у якіх таксама хацелася б разабрацца. На жаль, для нас, сучасных людзей, з сучасным светапоглядам, шматгранная карціна свету сялянства, якая балансуе паміж рацыянальным і ірацыянальным, пачуццёвым і звышпачуццёвым, фізічным і метафізічным вопытам, застаецца амаль недасягальнай. У тым ліку з прычыны таго, што мы для ўспрымання рэчаіснасці карыстаемся пераважна сваім інтэлектуальным патэнцыялам, рацыянальным, на шкоду інтуітыўнаму. А таму узаемадзеянне з сусветам у большасці з нас аднабокае. Наша інтэлектуальная ўвага настолькі засяроджана на фізічнай, бачнай, праяўленай, але ў той жа момант ілюзорнай рэчаіснасці, што мы не можам улавіць нябачную, але сапраўдную сутнасць таго, што адбываецца па-за матэрыяльнымі формамі у метафізічнай прасторы. Сяляне ж, носьбіты традыцыйнай культуры, былі здольнымі ўспрымаць рэчаіснасць на абодвух узроўнях, бачным фізічным і прыхаваным метафізічным, а таму пражывалі жыццё, нягледзячы на ўсе цяжкасці, больш цэласна і аб'ёмна, бо былі праваднікамі святла. Развіццю такой здольнасці спрыяў лад жыцця сялян, які меркаваў вялікую ступень залежнасці ад прыроднага і касмічнага атачэння. Вопыт супрацы з прыроднымі стыхіямі, зямлёй, вадой, ветрам, агнём, а таксама касмічнымі сіламі лічыўся найбольш каштоўным для выжывання. Такі вопыт адкрываў для сялян магчымасць не проста быць земляробцамі, дабываючы штодзённы хлеб уласнай працы. Яны станавіліся непасрэднымі удзельнікамі працэсу пераўтварэння прыродных элементаў у культурныя матэрыяльныя формы. Такая вось сялянская алхімія. Кідаючы зерне ў зямлю, ператвараючы валакно ў адзенне, афармляючы гліну ў збан, сяляне засвойвалі творчы, деміургічны вопыт матэрыялізацыі рэчаіснасці. Гэта значыць, набывалі навык тварэння і ўтрымання карціны свету згодна са сваімі ўласнымі патрэбамі і жаданнямі.
Лад жыцця ва ўмовах натуральнай вытворчай гаспадаркі, калі чалавек мог разлічваць толькі на сябе самога, на моц свайго цела, на сілу сваёй волі, розуму, духу, дыктаваў неабходнасць развіцця здольнасці ўспрымаць навакольную рэчаіснасць і ўзаемадзейнічаць з ёй не толькі на фізічным, пачуццёвым узроўні, але і звышпачуццёвым. Чакаць селяніну падтрымкі апроч як ад самога сябе не было адкуль. Ён сам быў гаспадаром свайго жыцця, сам забяспечыў сябе ўсім неабходным і лічыў сябе адзіным адказным за сваё жыццё. А таму усебаковае развіццё здольнасці цела і розуму, у тым ліку успрымаць сусвет і ўзаемадзейнічаць з ім за рамкамі фізічнай рэчаіснасці і цялеснага вопыту стала вымушанай неабходнасцю. Цягам многіх стагоддзяў сялянства выпрацоўвала і адточвала навык атрымання жыццёвага вопыту на абодвух узроўнях – фізічным і метафізічным, аднолькава важных для вырашэння жыццёвых задач. Беларус не працуе, а свяшчэнна дзействуе, пісаў вядомы этнограф Фядот Кудрынскі ў канцы 19 стагоддзя, маючы на ўвазе вялікую колькасць абрадавых захадаў, якія суправаджалі селяніна ў кожнай справе. Пры гэтым сяляне не былі па-рабску пакорлівымі, не страх Божы кіраваў імі, сваёй воляй і рашучасцю. У супрацы з прыроднымі і касмічнымі сіламі яны самі стваралі сваю рэчаіснасць, сваю карціну свету. І менавіта абрадавыя святы былі тымі кропкамі, тымі перыядамі гадавога каляндарна-абрадавага цыклу, у якіх адбывалася калектыўнае праграмаванне і мадэляванне рэчаіснасці. Нездарма асноўныя абрадавыя святкаванні прыпадаюць на пераломныя станы прыроды і космасу, якія называліся крывымі. Лічылася, што фізічная рэчаіснасць у гэтыя крывыя перыяды станавілася нестабільнай. Межы паміж мінулым, сучасным і будучым, часам і бясчасцем, бачным і нябачным размываліся. Сувязі, што ўтрымлівалі карціну свету, станавіліся нетрывалымі, што і дазваляла праграмаваць, мадэляваць і карэктаваць рэчаіснасць з дапамогай абрадавых дзеянняў. Такім чынам, атрыманне жыццёвага вопыту адначасова на фізічным і метафізічным узроўнях, а таксама здольнасць мадэляваць неабходную карціну свету з'яўляюцца асноўнымі метафізічнымі чыннікамі абрадавай звычаёвасці. Зразумеўшы іх, становіцца зразумелым і сэнс любых абрадавых дзеянняў. Вернемся, напрыклад, да каляд. Чаму трэба было устрымлівацца ад працы? На метафізічным узроўні каляды, як і любое іншае абрадавае свята, уяўляла сабой адыход ад паўсядзённасці, рацыянальнасці, прагматычнасці, часавасці. Любы абрад – гэта калектыўны пераход у стан свядомасці і рацыянальны і бясчасавы, у якім межы паміж мінулым, сучасным і будучым, часам і бясчасцем, бачным і нябачным светам размываюцца. Сувязі, што ўтрымліваюць пэўную карціну свету, становяцца нетрывалымі, што дазваляе мадэляваць і карэктаваць рэчаіснасць. Такі пераход патрабаваў перадусім высокай канцэнтрацыі энергіі, а таму непажадана было адцягваць увагу на меркантыльныя побытавыя справы. Чаму за калядны стол пачаставацца куццёй клікалі памерлых продкаў? Гэта спосаб захавання метафізічнай сувязі з калектыўным падсвядомым. Дзядоў запрашалі на бяседу. Ім дзякавалі, з імі радзіліся, як з Богам. Праз такія бяседы, як сказалі бы сёння, атрымлівалі інсайты, азарэнні, якія дапамагалі прыняць правільныя рашэнні. Дарэчы, сноп незмалочанага дажыначнага жыта, які калісьці займаў пачэснае месца пад абрадавым рушніком у покуце замест абразоў, называлі дзед, што зноў-такі з'яўляецца зваротам да продкаў, то бок калектыўнага падсвядомага, як галоўнага правадніка чалавека на жыццёвым шляху. А таму, магчыма, калектыўнае падсвядомае і было для сялян Богам, да якога яны звярталіся ў метафізічнай прасторы за парадай ці дапамогай. Чаму спявалі песні? Песенная паэзія, як адлюстраванне светапогляду сялянскай супольнасці, а таксама як найбольш старажытны сродак перадачы ведаў і мадэлявання рэчаіснасці, суправаджала ўвесь ход святочнага дзеяння, кожны этап, кожны крок, што тлумачыцца непахіснай верай сялян у сілу паэтычнага слова, як эфектыўнага інструмента трансфармацыі калектыўнай свядомасці і праграмавання рэчаіснасці. Такое вось сялянскае НЛП. А таму калядныя святы можна разглядаць як суцэльную паэтычную прамову, кожнае слова якой павінна было быць выказана з пэўным намерам, у пэўным месцы і ў пэўны час. Чаму стол пакрывалі жытняй саломай?
Салома гэта сцябло, бадыль, адміраючае, нежывое, але з якога некалі развіліся каласы зернем. Жытняе зерне, у адрозненне ад саломы, не сыдзе ў нябыт, бо яно жывое, а таму пасеянае вясною зямлю прарасце і дасць новы ураджай. Салома гэта тое, што пойдзе ў зямлю у якасці гною, на якім прарасце жывое зерне, а таму салома атаяснялася з ужо пражытым калектыўным вопытам, які не знікае, а назапашваецца ў калектыўным падсвядомым. Вопыт продкаў не знікае, ён захоўваецца і спатрэбіцца для нашчадкаў, якія некалі здолеюць распакаваць архівы калектыўнай падсвядомасці. Чаму акуналіся ў ледзяную ваду і крапілі вадой хаты? Узаемадзеянне з прыроднымі стыхіямі было неад'емнай часткай жыцця і умовай выжывання для сялян. Вада, ветер, зямля, агонь, стыхіі, з якімі неабходна было усталяваць правільныя стасункі для паспяховага праходжання урокаў у зямным жыцці, у целе, абмежаваным 5 органамі пачуццяў. А таму звяртанне да стыхій, усталяванне сувязі з імі з мэтай увабраць у сябе іх сілу і найлепшыя уласцівасці было часткай любога абрадавага свята ці дзеяння. На каляды, дарэчы, бралі сілу не толькі ад вады. Напрыклад, і ад агню, калі выпісвалі свечачным агнём крыжы на драўляных бэльках, аконных і дзвярных праёмах, тым самым нібыта замацоўваючы крыжовымі пячаткамі уласныя намеры, што маюцца ажыццявіцца. А жывым зернем, сімвалам зямной стыхіі, абсыпалі хату і дамачадцаў. Такім чынам праграмавалі працяг жыцця, дабрабыт, здароўе і поспех у справах. Чаму жанчыны адзяваліся ў святочныя строі? Жанчына, адзетая ў строй, завітай наміткай на галаве, увасабляла вобраз дрэва жыцця. Гэтая жанчына зімой даставала кросны і ткала лёс сваёй сям'і, закладваючы ў кожны вытканы ўзор радавыя веды і сваю мацярынскую любоў. Узорача, настрой і наміцы – гэта ўзор, мадэль зорнага неба і светабудовы, якія жанчыны перадавалі сваім дзецям як тэкст, інструкцыю, мапу для арыентацыі ў прасторы і часе. Сімвалы светабудовы пераносіліся на род, сям'ю, для бяспечнага пражывання жыцця, для паспяховай трансфармацыі свядомасці ў целе чалавека з мэтай пераходу на іншы ўзровень быцця. Ой, там по траве, там по муравой коляда. Ой, там ходила три журавонька коляда. Пеле де еле, дай полетели коляда. Пеле де еле, дай полетели коляда. Сіле живоне понад речечкою коляда. Сіле живоне понад речечкою коляда. А там Іванок садив садочок коляда. Садив садочок, все з вишенячок коляда. А в том садочка все хорошее коляда. Все хорошее, все зеленое коляда. Вишня, черешня развиваются коляда. Райские пташечки разлягаются коляда. Що є налоє, райське пташечка коляда. Не для важеє садив садочок коляда. Садив садочок для пана Гойца коляда. Для пана Гойца, для пані матки коляда. Ой, там по траве, там по мураве.